Дысклеймер. Калі ты, паважаны глядач, дакладна не разумееш мову, на якой я размаўляю, то раю табе скарыстацца субтытрамі, якія ты можаш уключыць у наладках Ютуба. Дзякуй. Лета і водпуск набліжаліся да свайго завяршэння, але вельмі хацелася зрабіць яшчэ штосьці для ўжо амаль роднай хаты. Таму за працу! Прывітанне ўсім! Гэта працяг нашай гісторыі пра ўзнаўленне старой вясковай хаты. Мінулыя часткі ў плейлісце, а мы працягнем. Напрыканцы працы ў гэтым сезоне вырашылі навесці лад з франтальнага боку. Першай справай мацую пілястры ў вуглах. Яны рассохліся і цвікі выйшлі з сцяны. Таму з дапамогай сякеры максімальна падпіраю іх і прыкручваю на самарэзы. Магчыма, іх таксама патрэбна выдзеліць і пафарбаваць. Што думаеце? Напішыце ў каментах. Цяпер стаўлю драбіны, лезу наверх і аглядаю франтон. Ён сам па сабе яшчэ даволі моцны, толькі колер выдае яго доўгую гісторыю. А вось яго карніз цяпер суцэльнае парахно. Выдаляю ўсе спарахнелыя дошкі, нават без інструмента. Затым бяру кусачкі і дастаю цвікі. Паколькі да гэтага часу спадзяюся, што асноўная бэлька яшчэ працаздатная. А таму можна будзе яе проста падняць, замацаваць і ўжо на яе пакласці новыя дошкі. Ага, здарылася, ніяк марылася. Тая частка, што была большы час у цяньку, яшчэ падобная на драўніну, а іншая проста друз. Шкада, але працягнем. Пасля выдалення ўсіх дошак іду на склад. Спадзяюся, знайду там патрэбную колькасць караценькіх дошак, дастатковых па даўжыні, каб прыгатаваць замену. На жаль, патрэбных памераў тут няма, таму прывожу з дому кавалкі дошак і новую бэльку. Для пачатку апальваю яе газавай гарэлкай, каб штучна яе састарыць і зашліфаваць. Паралельна адмяраем да патрэбнага памеру дошкі. Цяпер канчаткова разбіраем карніз, а для гэтага патрэбна зрэзаць старую бэльку. Тут уключаецца дадатковая асцярожнасць, каб старое сухое бервяно не вынесла нам шыбу. Для гэтага прытрымліваю яго дошкай, пакуль ідзе спіл, а затым удвох скідваем яго на зямлю. Потым распілоўваем яго на дровы. Тэхналогію вырашылі крыху змяніць з-за адсутнасці патрэбных матэрыялаў. Спачатку падрыхтоўка. Наразаем новыя ніжнія падпоркі, што будуць дадаткова трымаць цяжкую канструкцыю і не дадуць ёй прасесці з цягам часу. Затым з дзвюх бярвенняў выразаем асноўныя падпоркі. Укладаем іх у пазы і дадаткова фіксуем самарэзамі. А ўжо на іх выкладаем асноўную бэльку. Цяпер да сцяны ў 3 кропках мацуем асновы для ніжніх падпорак і выстаўляем іх. Канструкцыя атрымалася вельмі моцнай і надзейнай, а дадатковай жорсткасці яна атрымае пасля таго, як на яе ўкладуцца дошкі. Вяртаемся непасрэдна да іх і таксама апальваем гарэлкай. Цяпер усталёўваем іх на свае месцы. Паколькі дошкі ў нас розныя, то усталёўваем іх праз адну, а зверху закрываем трэцяй. Так і малюнак атрымоўваецца больш акуратны і вырашаецца пытанне з недахопам якасных матэрыялаў. Знізу выстаўляю адзін узровень з дапамогай дошкі, а зверху лішняе хаваецца за франтонам. За адзін дзень працу зрабіць не паспелі з-за знешніх абставінаў. Таму даходзім да сярэдзіны і пакідаем працу на заўтра. Новы дзень прынёс з сабою больш халоднае надвор'е, а мы прынеслі з сабою яшчэ некалькі дошак, што спатрэбяцца нам у працы. Як і заўсёды, апальванне нам замяняе шліфоўку. Працягваем акурат з таго месца, дзе спыніліся учора.
адразу бяру з сабой наверх з дзесятак дошак, каб радзей перастаўляць драбіны. Усяго за некалькі падыходаў мы дайшлі да канца. Цяпер можна і працоўную пляцоўку прыбраць. Дробныя кавалкі збіраю ў мех, а больш доўгія носім у нашу дрывотню на другім баку двара. Для канчатковага прыгожага малюнку вырашыў закрыць франтальны бок яшчэ адной дошкай. На жаль, патрэбнай даўжыні ў нас, як звычайна, не было, таму не без цяжкасцей мацую доўгую дошку, а затым меншую частку зачыняю іншай. Пасля невялікай падгонкі ўсё становіцца на свае месцы. Здаецца, такая невялікая дэталь, а наколькі змяніўся знешні выгляд хаты. Адразу становіцца відаць, што такім будынкам ёсць месца ў сучасным свеце. Патрэбна толькі з любоўю да сваёй працы прыкласці невялікі ўплыў, і стары будынак ізнова жыве ужо ў новым тысячагоддзі. Цяпер пераходзім да працы з вокнамі. Патрэбна апрацаваць іх герметыкам, каб яны 100% не выпалі зімою. Ды і каб скончыць іх гідраізаляцыю. Цяпер будынак гатовы да яшчэ адной зімы. На жаль, водпуск на працы заканчваецца, і дадзены праект ізноў заціхае, але не забываецца. Думкамі я заўсёды вяртаюся на парог прадзедавай хаты, разважаю над наступнымі крокамі па аднаўленню. Ужо зараз мы збіраем патрэбныя матэрыялы для новай працы і, я спадзяюся, хутка зможам перайсці да наступнай часткі гэтай гісторыі. А вам дзякуй за прагляд і падтрымку. Дзякуй, што засталіся з намі, нягледзячы на доўгую адсутнасць кантэнту. Падтрымайце канал падпіскай, падабайкай ды рэпостам. Спадзяюся, перапынак будзе кароткі, так што убачымся!